Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вечерний Витебск». Всем добрый вечер, вітаю тебя, Сярджук, и дозволю одразу пытание. Что тебе приходит на розум, калі ты чуешь словазлучэнне «вялікі чалавек»? Вялікі чалавек. Ну, гледзячы, па чым меркаваць па ўчынках, ці гэта звязана з ростам? Бывает так, каб усё разам і ў адным чалавеке? Ну, бывае, конечно, гэта бывае, і менавіта такі у нас сёння госць у нашай студыі і будзе. Хутка з ім пазнаёмімся, зараз прапануем афішу мерапрыемствы на бліжэйшыя некалькі дзён, потым павернемся ў студыю і пазнаёмімся з вялікім чалавекам. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Витьбичи». 12 марта Белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль «Тук-тук, кто там?» по мотивам сказки «Волк и семеро козлят». Шутливый спектакль, наполненный песнями под живую музыку, отличается от сказки, знакомой с детства. Вместо семерых у мамы козы будет только 3 козлят, а в спектакле появятся новые персонажи – медведь и художник-волшебник. А по чьей-то невнимательности артисты соберутся на репетицию, а не на спектакль. И только благодаря сплоченности артистам и героям сказки удастся исправить все ошибки. Начало в 11:00. Витебский краеведческий музей представляет выставку авторской куклы «Госпожа кукла. Зазеркалье». На выставке будут представлены куклы и мягкие игрушки из всевозможных материалов, выполненные в разных техниках и относящиеся к разным стилям и эпохам. А изюминкой выставки станет коллекция винтажных игрушек, кукол и игр 60-80-х годов 20 века, способная разбудить теплые воспоминания о детстве. Начало выставки в 10:00. Книжный магазин «Абажурчик» в торговом центре «Мега» приглашает всех заботливых родителей на семинар ведущей блога «Маленький читатель» Натальи Медведь. На встрече родители узнают об особенностях культуры чтения и формирования детской библиотеки, а дети смогут посмотреть чемоданный спектакль по книге Джулии Дональдсон «Грызун с большой дороги». Начало в 13:00. Центр современного искусства представляет персональную выставку Саши Варфоломеевой «Интроверт». Фотовыставка с мотивами графики обыгрывает эмоции и переживания человека, направляющего свое внимание на внутренний мир и созерцающего окружающую действительность как бы со стороны. Начало выставки в 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет комедийный спектакль «Нестерка». Классической белорусской пьесе уже больше 70 лет, и Нестерке суждено жить долго. Проучить богатых и глупых и помочь простым и искренним людям – его любимое дело. Начало спектакля в 18:00. Молодежный театр «Колесо» представит трагикомедию «Что случилось в зоопарке» по пьесе Эдварда Олби в постановке Влады Твики на сцене концертного зала «Витебск». Зрителей ждет вкрадчивая история о природе человеческих отношений, одиночестве и тщетных поисках взаимопонимания, когда двое разговаривают, слушают, но не слышат друг друга. Начало в 19:00. Битлз-клуб «Чердачок» приглашает всех любителей тяжелого рока встретить весну на самом тяжелом рок-событии сезона – концерте «Sound of Spring». Участниками концерта станут New Metal, рэп-кор и грув-метал группы My Last Solace, May I Die, Amsterdam Navigation и Pizza Hut. Начало концерта в 19:00. 13 марта Белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль для детей «Терам-терамок». Пьеса будто специально написана для волшебного представления в театре кукол с неограниченными возможностями для фантазии режиссеров и артистов. В этом спектакле, как ни в каком другом, нашлось место кукольным фокусам, которые с первых минут зачаровывают и малышей, и их родителей. Начало спектакля в 11:00. Витебская областная филармония представляет детский концерт «Октета балалаек. Витебские виртуозы. Балалайкины сказки». Музыкально-познавательная программа откроет юным слушателям дверцу в мир музыки и сказок. В роли рассказчиков выступят сами музыкальные инструменты – балалайки, которым поможет яркое видеосопровождение. Слушатели смогут поучиться понимать образы, создаваемые музыкой, и познакомиться с таким интересным инструментом, как балалайка, представленная в октете от самой большой балалайки контрабаса до самой миниатюрной – пикколо. Начало концерта в 11:00.
Агроусадьба «Остров Ляны» приглашает на празднование прихода весны «Масленица зовет». Посетителей ждут хороводы, скоморохи, песни, пляски, народные забавы, ярмарка и, конечно, традиционное праздничное угощение – горячие блины. На празднике всех желающих научат расписывать пряники и шить куклу-оберег. Начало праздника в 12:00. Витебский краеведческий музей приглашает на выставку мужской, женской и детской одежды и аксессуаров 40-х-70-х годов 20 века «Мода из комода». Посетителей музея ждет не только знакомство с модными тенденциями тех лет, общими для советской страны, но и с особенностями витебской моды, а также возможность побывать на фабриках легкой промышленности, в ателье инт-пошива и в домашних мастерских витебских модниц. Выставка работает с 10:00. Витебский художественный музей приглашает на постоянную экспозицию акварелей Феликса Гумина «Зима-2016». Со своих полотен художник делится со зрителем безграничной любовью к родному краю. Пейзажи, портреты и натюрморты автора полны душевности и лиризма. Выставка работает с 10:00. Художественная галерея «Стена» представит выставку московского художника Сергея Радюка «Дамы прилетели» или «Романтический авантюризм». Родоначальник джазового направления в живописи, рожденного импровизацией художника без подготовительных эскизов на холсте, автор работает в разных стилях, демонстрируя весь диапазон своего таланта. Начало в 11:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет мюзикл-памфлет «Дилижанс» по новелле Ги де Мопассана. Зрителей ждет волнующая история о лицемерии и человеческом достоинстве. Либретто Леонида Филатова, постановка Сергея Куликовского. Начало спектакля в 18:00. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Видьбичи». Яшчэ раз добрый вечер, шановныя тэлегледачы. Як мы ўжо зрабілі невялічкі анонс, сёння ў нашай студыі вялікі чалавек ва ўсіх сэнсах, як і хацеў Іван, да, каб чалавек і вялікі быў па ўчынках і па росце. Гэта Александр Коль, я думаю, вядомы чалавек на ўсю Беларусь. Гэта дырэктар па маркетынгу баскетбольнага клуба «Цмокі Мінск» і можна сказаць, да, што экс-цэнтравы зборнай Беларусі па баскетболе. Вось. Александр, добрый вечер, калі ўжо пачынаем. Зараз ужо паўсюль вядомая назва гэтая «Цмокі Мінск». Вось адкуль узнікла гэтая назва для баскетбольнага клуба «Цмокі»? Чаму менавіта яны? Ну, тому што, як, напэўна, нашы гледачы ведаюць, да таго, як змяніць назву, клуб называўся «Мінск-2006». Вось, і гэта той клуб, якім я заканчиваў сваю гульнявую кар'еру. Вось, і калі патрапіў на цяперашнюю сваю працу ў пазіцыі маркетинговага дырэктару, праз колькі часу з'явілася такая думка, што вельмі цяжка працаваць з такім брэндам, як «Мінск-2006», бо гэта вельмі добрая назва для дзяржаўнай установы. Простая, ёмкая, інфарматыўная, але, ну, як тут можна сказаць, без харызмы, без душы. Ось, і вельмі цяжка выдавалася мне будзе працаваць з такім брэндам. Ну, напрыклад, і маглі сустрэцца з нейкімі цяжкасцямі. Напрыклад, як вы калі хтосьці помніць, памятае, на эмблеме клубу мы мелі што? Баскетбольны мяч, баскетбольны кош і таксама герб Мінску. Ну, а герб Мінску... Усё звычайна. Не, але герб Мінску, гэта ж, можна сказаць, так сказаць, ікона, там, Богородица. Святыня. Вось, і цяжка было б придумваць і рэалізоўваць нейкія, можа, часамі гумарыстычныя ці цікавыя акцыі, ужываючы такі лагатып. Вось, і не адразу эта ідэя прыйшла, што гэта павінны быць «Цмокі». Просто, калі быў вольны час, так вот, нешта так вот думалася, нешта шукалася ў інтэрнэце. І вось выпадкова патрапіў на першы відэаролік кампаніі «Будзьма», «Будзьма разам», дзе яны гэтым відэаролікам абвесцілі такую ініцыятыву, такі праект. Ідэя такая, што Беларусь – гэта краіна цмокаў. Это вельмі кароткі ролик, усе яго могуць знайсці ў інтэрнэце, паглядзець. І вось пасля прагляду гэтага відэароліка і
нешта нават як штурхнуло, дык вось яно тое, з чым было б цікава працаваць. Ну і па-першае, канешне, што змог знайшоў у інтэрнэце, каб бо ну, і так вядома, што такое цмок. Для мяне, як для чалавека, якого першая ўсё ж такі мова была беларуская, цмок, ну, гэта наш беларускі дракон. І нічога іншага, ніякіх там асацыяцый таго, што пазней у большасці калі людзей... некаторыя не ведалі, хто гэта такі, дык даведаліся Не, ну, нарэшце. даведаліся. Але трэба было і аднавіць інфармацыю, можна знайсці чагосьці новага, цікавага, бо адна рэч гэта ведаць, што гэта такое, а другое падрыхтавацца, каб зрабіць досыць сур'ёзную прапанову для того, каб пераканаць людзей у тым, што першае кіраўніцтва клубу пераканаць у тым, што гэта было б добра і цікава і для клубу, і для заўзятараў, каб зрабіць такое перайменаванне, рэбрэндынг. А вось як вы лічыце, наколькі вось гэтая назва, яна важна для каманды? Яна ўплывае больш на характар гульні, на манеру гульні, ці больш гэта назва важна для заўзятараў спорту? Ну, ведаеце, можна я запытаю, мне размаўляць туды ці з табой? А як вам зручна? Як больш зручна? Мы не перечым. Добра. Як я прыводжу прыклад, каб растлумачыць, што я лічу, што такое назва, што такое «Цмокі Мінска» як бренд і як назва для каманды. Уявіце сабе, што баскетбольны клуб – гэта такі круізны лайнер, на якім ёсць каманда, ёсць капітан, ёсць пасажыры. Ну так вось, капітан гэта караблю і каманда, ну гэта можна так правесці такую паралель, гэта гульцы каманды, трэнер, вось. Пасажыры на этом лайнере это заўзятары, тыя, хто хацелі б прайсці, напрыклад, з камандай праз сезон, пабачыць ўсе эти цікавосткі, прайсці праз штыль і праз штормы і мець цікавую вандроўку. Мы, як маркетинг, мы, ну, можна так называць, так званыя аніматары. Тыя, хто зазываюць пасажыраў на лайнер, і тыя, хто стараецца забаўляць іх на этом лайнеры, паказваючы не толькі тое, што адбываецца на тым лайнеры, но і таксама, што і вакол яго. Вось. І бренд «Цмокі», ну, гэта назва гэтага лайнера. Ну, ведаеце, як гаворыце, калі памятаеце, капітана Врунгеля. Як вы назавеце, ну, так і паплыве. Вось. І калі з гэтага пункту гледжання, то назва «Цмокі Мінск», ну, яна досыць харызматычная. І ёсць і характар, і моц. Ну і вось як вы лічыце, за некалькі год існавання гэтай новай назвы ўжо яна сабе апраўдала, ці вы яшчэ знаходзіцеся на нейкім шляху і трэба яшчэ пачакаць? Маеш на ўвазе, што трэба пачакаць ці змяніць назву? А вось я не ведаю, зараз і запытаюся. Ну, ведаеце, поспех клубу, поспех каманды складаецца не толькі з таго, як яна называецца. Можна, канешне, размаўляць пра тое, што тут 100% дрэнная ці добрая назва, і таму такі вынік. Але ж, па-першае, это ўсё залежыць ад таго, як працуе не толькі трэнеры і гульцы ў камандзе, але таксама як працуе і офіс клубу. Залежыць ад мноства фактараў. І проста, ведаеце, можа, бренд гэта як сцяг. Ведаеце, калі армія ідзе на вайну, у іх павінен быць сцяг, які яны з гонарам будуць несці, за які яны будуць біцца. Ну і вось такім чынам, калі армія выйгрывае ці праігрывае вайну, ну што, гэта з-за таго, што неправільны сцяг? Не, это як-то сцяг гэта тое, што можа матываваць ці матывіраваць ці падтрымліваць тое, што салдаты нясуць з гордасцю і то, што яны бароняць. Вось. Але чаму армія перамагае? Таму што яны добра падрыхтаваныя, таму што яны працуюць злажана, усе як адна каманда.
злажана гэта добра, так? Ну, конечно. Не ад слова лаж. Не, прабачце. зладжана. Зладжана. Лад Да, у так. камандзе. Зладжана. Александр, а што ўвогуле падштурхнула да беларусізацыі клуба? Потому што, наколькі я ведаю, дакументацыя таксама у вас вядзецца на Не. Але было такое жаданне, я памятаю. Не, мы, ведаеш, гэта не тое, што прынцыповая рэч, да якой нас нешта паштурхнула. Просто так як мы ад пачатку вырашылі, што робім брэнд беларускамоўным, то і гэта паступова мы прыйшлі да таго, каб, напрыклад, зараз у нас афіцыйны сайт вядзецца на беларускай мове, у сацыяльных сетках мы таксама ўсе нашы навіны ставім на беларускай мове, але гэта не тое, што прынцыпова, што нам павінна ўсё быць на беларускай мове. Калі мы, напрыклад, бярем якісь навіны ад нашых партнёраў альбо з іншых сродкаў масавай інфармацыі, мы ўжываем мову арыгінала. Калі, напрыклад, ёсць у нас якія-нейкія новасці, навіны ад, напрыклад, пра тое, што ў нас адбываецца ў спартовым комплексе, бо там ёсць і паслугі насельніцтву. Людзям да нас прыходзяць, каб займацца сабой, трэнавацца, аднаўляцца, адпачываць, бо ёсць у нас там і сауна, і басейн, і спартовыя залы. Вось, такія навіны, ну, это не прынцыпова. Часамі можа быць на беларускай мове, часамі на расейскай. І вось, каб весці ўсю дакументацыю на беларускай мове, ну, да гэтага яшчэ, можа, трэба прыйсці. Але гэта не такі, я не бачу гэта такім прынцыповым вопросам, што павінна вось адразу ўсё стаць беларускамоўным, і мы так робім. Па-першае, гэта беларускамоўны брэнд. І мы пазіцыянуем... Гэта ўжо шмат справы. А калі нейкім чынам гэта прыйдзе і да таго, каб весці дакументацыю на беларускай мове, ну, калі ўсё будзе да гэтага падрыхтавана і это спакойна пройдзе такая, можна сказаць, трансфармацыя, ну, чаму не? Ну, такое апошняе пытанне да назвы, да, наконт назвы. Як паставіліся да такой назвы заўзятары клуба? Ну і ўвогуле наваколле. Людзі, якія былі думкі? Вельмі цікавая сітуацыя, бо адразу, ну, канешне ж, быў такі, можна сказаць, культурніцкі шок, бо мы не праводзілі ніякіх сацыяльных апытанак. Было прынята такое рашэнне. Валявое. Валявое, так. Я пераканаў кіраўніцтва, што так трэба зробіць і не трэба, бо была такая ідэя, можа, не адразу зробім гэта, можа мы, па-першае, як нейкую апытанку правядзём, паслухаем, якія меркаванні ў людзей ёсць, але гэта ўзяла дужа часу і не заўжды атрымаецца так, што тое, што вырашыла большасць на лясаванне, гэта значыць, што это добра зрабіць так. Ну, невядома, як бы адбылося, калі б мы выставілі, можа, напрыклад, як мы хочам пераназвацца. Як, напрыклад, Дынама, Цмокі, ці там, не ведаю, што яшчэ можа быць, якія-то вядомыя... Тарпеда. Тарпеда, ну так, няхай будзе Тарпеда, ці Зеніт. Вось, ну, што, большасць упэўнены аддала свае галасы за тое, каб ісці ўжо з нейкай вядомай назвай і такой больш-менш нейтральнай. Вось, і калі мы зрабілі гэты рэбрэндынг, то былі людзі, якія адразу зразумелі ўсю ідэю, ўсю глыбіну ідэі і тое, што з гэтым брэндам можна рабіць і як гэта, наколькі гэта цікава і наколькі глыбокая сэнс у гэтым і якая ёсць харызма ў гэтага характара. Але была вялікая колькасць тых, хто і крытыкаваў, і пісалі, гаварылі не вельмі прыемныя рэчы. А вось раней вы былі гульцом, так? Вядомым, дарэчы. А вы зараз вы займаеце пасаду кіраўніка, так? Вас гэта вельмі змяніла асабіста вас, вось гэтая пасада? І дзе было складаней, да? Калі быў гульцом? Ёсць... Таму што зараз вы нават начальнік некаторых партнёраў па камандзе. Ну, не. Не? Не. Тады прасцей. Не зусім так. Хутчэй за ўсё, я не начальнік, а калі з хлопцамі, з якімі калісьці гуляў разам, яны зараз, некаторыя з іх займаюць пасаду трэнераў,
але я не кірую імі, бо я маркетинговий директор. Ёсць спартыўны дырэктар, які, можна так сказаць, кіруе ўжо спартыўнай вертыкаллю. Ну, вось можна сказаць, што ён іх кіроўца, а я кіраўнік. І ўсё ж такі пасада змяніла вас гэта? Ваш характар, вашы паводзіны, ваш уклад жыцця? У асноўным не. Склад жыцця, ну, канешне, так, бо калі быў гульцом, ну, штодня патрабавалася часцей за ўсё на 2 трэніроўкі ў дзень і гульні. Так што прыехаць на трэніроўку... Дыета, пэўна. Не, ну гэта ўжо індывідуальна. Гэта ўжо індывідуальна. Я не буду так сильна зацыклены на дыеце. Не ведаю, ці можа добра было, ці не, але часамі і зараз, напрыклад, трэба абмяжоўваць тое, што ясі, бо зараз не атрымліваю столькі фізічнай нагрузкі, сілкаў, таму для того, каб мне дужа не набіраць вагі, трэба абмяжоўваць, так, вось. Але, як я ўжо гаварыў, папярэдне, тое, што як я быў гульцом, ну што, прыехаў на трэніроўку, адтрэнаваўся, паехаў там дадому, адпачыў на другую трэніроўку і не трэба займаць сабе там... Ну, вось і дзень скончыўся, так? Ну, вось і дзень скончыўся, не трэба займаць сабе там галаву, што рабіць на трэніроўкі. Для гэтага ёсць трэнер, які гаворыць, што рабіць на трэніроўкі, ты сабе трэнуешся, ну і стараешся зрабіць усё як наймага лепш. Вось. Зараз, ну, полный працоўны дзень от 8 до 5, так? Ну, не з 8, з 9. Офисный работник. Ну так, як говорится, перетворился у офисный планктон. Ну и, конечно же, трохи, ну так. И, конечно, это змянило и уклад жыцця, и распарадак дня. Ну, вось, глядзіце, з баскетбольнай кар'ерай, ну, скончана, так? А я знайшоў інфармацыю, што вы яшчэ займаліся баявымі мастацтвамі. Ну так. З дасягненняў я прачытаў, што ёсць нават пояс. Што гэта былі за баявыя мастацтвы і як гэта ўсё адбылося? Гэта 2 астатніх сезона, што я гуляў за універсітэт. Атрымалася так, што было дастаткова часу не толькі навучацца, трэнавацца і гуляць у баскетбол, але было яшчэ трохі часу, каб займацца тым, чым, ну, давно ўжо хацелася. І так пашанцавала, што пазнаёмыўся з так званым грандмастарам, які я з ім пазнаёміўся, бо яго запрасілі дапамагчы нашай камандзе прайсці прадсезонную падрыхтоўку перад сезонам. Ну, ён не учыў нас вальчыць, але вучыў, як добра можна паберагчы сябе, калі ты нечакана там падаеш, ці як ну, такія сітуацыі надзвычайныя. Надзвычайныя сітуацыі, так. Нават некаторыя як псіхалагічна добра ставяцца і падрыхтоўваюцца да спаборніцтваў, да трэніровак. І такім чынам я з ім пазнаёміўся, як скончыўся сезон, прыйшоў і папрасіўся, ці можна пазаймацца. Ну, мне дазволілі. Ну і вось 2 гады здзейсняў сваю такую дзіцячую мару, бо не тое, што я сніў, спаў і сніў пра то, як я займаюся баявымі искусствамі, але была такая невялікая мара, і вось яна здзейснілася. Ну і некаторыя гэтыя навыкі нават потым спатрэбіліся і на пляцоўцы. Ну, конечно, они ўратоўвалі жыццё. Суддзі не заўважалі, раз прыёмчык. Не тое, што цэнтравы жыццё, але ўратоўвалі ў такіх сітуацыях, калі уберагалі мяне ад таго, каб я не атрымаў нейкую траўму, бо самі бывае і падаеш, і падкрэнчваеш там, як падвярнуць галінастоп. Ну так і будзе, падвярнуць галінастоп. Ці падвярнуць галінастоп, як найчасцей атрымліваюцца траўмы баскетбалістаў. Было, канечне, і пару сітуацый, калі ўратавала і мой твар ад ударэння. Бо як-то... Бо сцяна набліжалася? Не, там былі пару сітуацый, калі было блізка да бойкі на пляцоўцы, і калі б мне рэфлектоўнае блакаванне удараў, то можна было
згубіць якіх пару зубоў. Але гэта таксама дапамагала. Ну і калі ўжо падытожваючы, калі б не меў трохі больш часу, якіх 2-3 месяца перад тым, як я ўжо паехаў прафесійна гуляць у Еўропу, то меў усе шансы атрымаць ужо і чорны пояс. Чорны пояс – гэта такі, першае сур'ёзнае дасягненне. Тыя, хто у гэтым відзе ўсходніх единоборств мае чорны пояс, уже мае права і навучаць тому, што цябе навучылі. А так не было часу, таму застаўся на ўзроўні чырвонага поясу. Таксама нядрэнна. Час яшчэ ёсць? Час же яшчэ ёсць? Час ёсць, але часу не хапае. Часу не хапае. Александр, гэта баявыя, так, адзінаборства. Ўсё ж такі быў у дзяцінстве выбар такі, да, чым займацца? Таму што, можа, для кагосьці будзе навінай, што нарадзіліся вы наш земляк, да, Віцебская вобласць, Верхнеадзвінскі раён, вёска Бароўка, калі не памыляюся. То ці быў тады выбар, чым займацца? Вось баскетбол, яно было ўласнае жаданне займацца ім? Ці гэта, як бывае заўжды ў школах, прыйшоў трэнер, высокі, хадзі, ты будзеш, всё, гуляць. Ці нават у тым годзе, калі вы вучыліся ў школе, нават не ведалі пра тое, што існуе баскетбол? Да, вось як гэта адбывалася? Адбылося такім чынам, што я, як быў хлопцам, то быў увогуле не спартовым. Дзіцём такім, бо цікавей мне было чытаць, ці, там, не ведаю, як гаворыць, гойсаць па ваколлю і гуляць там з сябрамі, і аніякай цягі да спорту не было. І я заўжды быў вышэйшы за ўсіх, і так здарылася, што да нас у школу прыехаў на практыку студэнт, калі добра памятаю, з Мінскага інстытута фізкультуры. І ён раней займаўся баскетболам, і ён заўважыў, што такі высокі хлопец увогуле не спартовы, нічым не займаецца. Што гэта такое? Такі высокі, кніжкі чытае? Не тое, што сядзіць кніжкі чытае, але не займаецца ніякім спортам. І вось ён зазваніў да свайго трэнера. Як мне расказвалі, это быў трэнер з Гомельскай обласці, бо ён сам там яго трэнаваўся. А так як у нас нельга, каб забіраць дзяцей у спартовую школу, у спартовы клас з іншай вобласці, тут дазванілі майму першаму трэнеру Дмітрию Дмітрычу Рыбакову, які з Віцебска. І такім чынам я патрапіў, я пачаў займацца баскетболам не ў сябе, там у вёсцы, ці ў Верхнеадзвінску, а пачаў займацца баскетболам тут у Віцебску, і свой першы год жыў у спартовай інтэрнаце тут, трэнаваўся з дзіцячай камандай у Віцебску. І так я правёў цэлы год у Віцебску. А пазней ўжо запрасілі ў Мінск. Ужо запрасілі ў Мінск, і там ўжо прадоўжыў свае заняткі баскетболам. Александр, у Мінск, а потым цікавыя такія старонкі з вашага жыцця, як Злучаныя Штаты Амерыкі, і там вы пабывалі, і там і навучаліся, і таксама ж гулялі там баскетбол. Так, караценька пра гэты ваш перыяд. Караценька. Як атрымалася, што вярнуліся, калі такая вялікая ліга, як NBA, пэўна ж яна да сябе цягнула. Але не выцягнула. Караценькая ситуация была такая, что, конечно, как любой нормальный баскетболист, молодый, які павінен марыць і планаваць сваю будучыню і марыць быць найлепшым, хацелася, конечно, гуляць у найлепшай лізе ў свеце, это в NBA. У 1994 годзе у складзе маладзёвай зборнай 22 і маладзей беларускай выйгралі мы чэмпіянат Еўропы. І ўжо перад гэтым, канешне, у меня было запрашэнне на навучанне ў універсітэт, але пасля гэтага чэмпіянату ўжо канчаткова вырашыў, што хацеў бы паспрабаваць патрапіць у NBA, і на той час казалася, што найкарацейшы шлях да гэтага з універсітэцкіх каманд, бо цэлы час быць на віду, каб тебе бачылі, як ты добра гуляеш, і тады больш шансаў, каб тебе заўважылі і запрасілі.
Вось таким чином я опинився у Америці у складі університетської команди. Гуляв там 4 роки, був близько до того, як потрапити в NBA, але драфт був не за горами, да? Ні, не то, що не за горами. А коли б вирішив виходити на драфт після другого року навчання, не скончивши університет, то по прогнозах був шанс бути задрафтованим у першій 15-ки гульцов. Ну, а це вже не так дрянно, бо це гарантований контракт і вже перший крок до і можливості того, як умацуватися там у лізі і гуляти у лепшій лізі з лепшими гульцями у світі. Але я вирішив, що не хочу і скончити університет, отримати диплом. Ну і так само, ті самі прогнози говорили, коли я буду буду мати такий дуже прогрес, як і від початку, то є шанс, що це буде не перша 15-ка, а перша тройка. Но це вже зовсім інша ситуація. Ну і ось, але склалося так, що була невелика травма, там пару інших речей, які не дозволили мені мати такий дуже прогрес. Не було регресу, але все залишилося на доволі таки доброму рівні, але не було таких речей, які від мене чекали. Сплеску таких, да? Сплеску. І тому вже під кінець своєї університетської кар'єри не було такої зацікавленості мною з боку скауту NBA, ну і тому почав свою професійну кар'єру вже у Європі. Ось таким чином я опинився в Європі. А к одному з гэтых усплёскаў нельга аднесці тое, што у вас ёсць, напрыклад, дыплом Вашынгтонскага універсітэта? Да, не так дрэнна. Не ў спартыўнай кар'еры, але таксама не дрэнна. У асабістым просто. Не, у асабістым, ну, конечно, бо хацелася ж атрымаць як мага больш ад таго, што я апынуўся там, і не толькі пагуляць у баскетбол і выступіць за універсітэцкую каманду, патрапіць в NBA, але і атрымаць дыплом. Так што вы можете параўноўваць у Беларусі і ў Злучаных Штатах Амерыцы. Дзе прасцей, дзе цікавей вучыцца? Тут немагчыма так адназначна адказаць, бо ёсць свае цікавасці ў навучанні і тут, і там. Наколькі лёгка, ну, магу сказаць так, што не ведаю, наколькі лёгка навучацца тут, бо я тут скончыў толькі Рэспубліканскае вучылішча Алімпійскага рэзерву. І хаця я атрымаў дыплом трэнера па баскетболу, таму як астатнія 2 гады учылішча, мы праходзілі курс першага курса інстытута фізкультуры. І это трохі іншае навучанне, бо першы курс расцягнулі на 2 гады, каб мы мелі больш шансаў займацца спортам. Не было так напружана з навучаннем тут. Калі прыехаў туды, па-першае, трэба было як найхутчэй вывучыць англійскую мову, бо... А вы не ведалі англійскую мову? Вельмі базавыя такія... London is the capital of Great Britain. Ну, можа, да, каля гэтага. Я хачу есці, як прайсці ў бібліятэку. І першы год быў сапраўды цяжкі, бо трэба было... Там ёсць такое правіла ў студэнцкім спорце, калі ў цябе няма некага сярэдняга добрага балу за, скажем так, за твои акадэмічныя поспехи, то ты не имеешь права выступать за свою команду. Так что для того, серьезно. Так что для того, как выступать за команду, а меня туда запросили не для того, как там сидел на лавце, а было запланировано одразу, что я гулец основного складу. Трэба было адразу і вучыць мову, і вучыцца браць нармальныя класы. І сапраўды было вельмі цяжка першы год навучання, але пазней, як уже нармальна вывучыў мову, зразумеў сістэму навучання, што не трэба там, калі ўсё рабіць у свой час, то ўсё даволі-такі проста. Ну і таму не могу сказать, что я был там круглым выдатником, ці як? Отличник. Выдатник. Выдатник, так? Так. Так, не был крупным выдатником, але пару раз трапляў у так называны ганаровы склад спартоўцаў студэнтаў. Это глядзіцца як які падлічваецца сярэдні бал па поспехах твоих спартовых і поспехах акадэмічных.
Ну і ось пару раз трапляв у символічний склад там у нашій конференції, у окрузі, у такий символічний склад такої зборної. А не засталося такого осадку, скажем, что счастье было так близко, да, вось гэтая мара NBA, і все ж таки не атрымалася. Ці лічыце, што ўсё ж таки знайшлі сабе тут, і ўсё добра? Што ўсё склалася як мага лепей? Я стараюся ніколі не глядзець назад і мець нейкія сажаленні, спачуванне, бо сталася так, як сталася. І з-за таго, што я пайшоў менавіта гэтым шляхам, я апынуўся тут, ну і нават тут, у студыі. І ўсім трэба знайсці нешта пазітыўнае, і нельга сказаць, што, як ты сказаў, што сталася, як сталася, і ўсё добра. Не, яшчэ ўсё не так добра, як хацелася б. Усё наперадзе. Усё наперадзе, яшчэ ёсць дужа рэчы, якія хацелася б паспець здзейсніць, і каб гэта атрымалася. І хто ведае, і невядома, ці гэта ўжо як-то канчаткова тая праца, якой я займаюся, да канчаткова тое, што... Можа, гэта зноў-такі толькі нейкі такі крок на шляху да нечага яшчэ іншага. Так што паглядзім. Так у нас размова ідзе, і атрымліваецца, што вельмі шматбаковы чалавек Александр Куль. І вось у нас ляжыць мапа, карта, калі хто не ведае, мапа. Краіна цмокаў, гэта таксама быў такі момант у жыцці у тваім, што падарожнічалі у краіну цмокаў, гэта вось рабілі такія маршруты, дзе ў Беларусі звязана нешта з гэтымі міфалагічнымі істотамі. Распавядзі, калі ласка, пра гэтыя падарожжы, дзе вы былі, таму што маршрутаў вось тут колькі іх? 8, здаецца. Ну, мне пашанцавала, і за што я вельмі ўдзячны, Глеб Лабадзенко запрасіў мяне ў адну з вандровак. Ездзілі мы на нашы так званыя беларускія Мальдзівы, на Падвалкавыск, там, дзе знаходзяцца нашы мелавыя кар'еры. І сапраўды, ну, гэта было толькі так, адзін з прыпынкаў. Таксама праехаліся пад іншых, у большасці сваёй малавядомых мясцінах, але вельмі прыгожых і з пункту гледжання як прыродных, так і гістарычных. Вось, каму цікава, знойдуць апавяданне пра нашыя прыгоды у інтэрнэце, на сайце Будзьма. Так яны ёсць, і я ведаю, што нават і джип там быў бедны з вашых падарожжаў. А вось у нас ёсць нават фатаграфія. Вось зараз я папрашу нашага рэжысёра паказаць фатаграфію, вы нам адкажаце, ці гэта вось... Вось, гэта бедны джипчык. Ну так, як жартавалі цягам таго, як нас выцягвалі з гэтай невялічкай рэчкі, што гэта мясцовы цмок нас там засмактаў. Так, бо... Як вас угараздзіла ў гэтыя Мальдзівы уехаць нават па самыя калёсы? Не, Мальдзівы, это ўжо было пасля Мальдзіваў, гэта мы ўжо накіроўваліся ў бок Мінску. Ну і з намі ездзіў вельмі добры фатограф Александр Жданович. Вельмі добры, цудоўныя дзве фоткі, якія ўсё паказваюць. Гэта была ідэя Глеба, я падтрымаў, што ехалі праз нейкую вёску і ўздоўж такой невялікай рэчкі, і ён говорыць, ну, давайте заедем, бо джип паўнапрывадны. Ну, гэта проста, Іван, разумееш, такі неўтаймоўны чалавек, яму трэба ўлезці паўсюль і паглядзець, а што ж там да чаго? Ну, вы ведаеце, што цікава, на той фатаграфіі я бачыў нават трактар таксама ў вадзе. Не, ну так, бо здарылася так, што мы уехалі, не бачылі, што там недзе, можа, які ключ біў з дна, і было размытае ўсё. Вось, і гэта паўнапрывадны джип, так, на все 4 колы і там і сеў. Вось. Знайшлі, пайшлі там у вёску, знайшлі трактар. Не вельмі добрая рэклама для джипа, але вельмі добрая рэклама для трактара. Але трактар быў, як-то, я добра ведаю, ёсць паўнапрывадная таксама у нас, а ёсць не паўнапрывадная. І вось першы трактар, быў не паўнапрывадны. Таму ён таксама ў вадзе застаўся. І ён таксама вышэй за колы, вышэй за осі свае сеў. Вось. І тады паехалі, знайшлі новы трактар, які ёсць ужо навейшая мадэль паўнапрываднай, які дамовіліся, па-першае,
з цяжкасцю, але выцягнуў наше аўто, нашего джипа. І пазней уже мы всех падзякавалі і заставілі іх выцягваць сваю тэхніку. Ну, гэтую ж машыну трэба было вярнуць. Як вы тлумачылі вашу задумку і ўсё тое, што у выніку атрымалася? Не, ну там больш было пытанняў, ну, не да мяне, бо я там быў пасажырам. Это Глеб Лабатенко, які ўжо распавядаў аўтасалону, што здарылася з аўто. Узялі на тэст-драйв? Не, ну не зусім, яны ведалі, каму яны даюць, для чаго, але больш пытанняў было, як калі вы бачылі на здымку, гэта аўто надзвычайна белага колеру, бо яно такім стала пасля таго, як мы праехаліся па мелавых кар'ерах. Бо таксама ёсць пару добрых здымкаў, як Глеб таксама рабіў тэст-драйв праз глубокія мелавыя лужыны, паторых гэта ўсё фатаграфаваў, і таму далі машыну на тэст-драйв, атрымаўся такі невялічкі краш-тэст. Ну так, а мел ён мае такое свойство, не, свойство па-беларуску. Ну, уласцівасць. Асабістасць, гэта не тое, што нешта як бруд ці тая ж самая гразь, яе вельмі цяжка ачысціць ці змыць. Так што, хаця яны пазней, як Глеб гаварыў, што яны вельмі лаяліся на тое, што увогуле немагчыма было салон вычысціць да гэтага мелу. Ну, ось такая... Ну, атрымалася... Цікава было. Але ўспамінаў на ўсё жыццё хапіла, так? Ну, конечно. Ну, гэты смокі, зноў зараз вернемся да нашых смокаў. Я ведаю, што матчы адбываюцца вельмі яскрава, у сэнсе фан-зона такая жывая у вас, так? І вось гэты персанаж, смок, які вельмі прыгожы, любімы не толькі дзецьмі, а таксама і дарослымі. І таксама шмат крычалак. Вось хто адказны за крычалкі? За рэдакцыю. За цэнзуру гэтых, так? За рэдакцыю, цэнзуру гэтых крычалак. Хто іх стварае і якія непасрэдна вось вашыя любімыя крычалкі? Ну, па-першае, адразу адкажу з астатняга пытання. Не ведаю аніводнай крычалкі, бо, па-першае, наш фан-клуб, ён яшчэ толькі на пачатку свайго станаўлення. Мы, як можам, ім дапамагаем. Людзі там усе не дурные, разумные, адекватные. Вот, тому они разу не было никакой проблемы с тем, что там за кричалки и что они кричаются, бо яны все стараются выдумать нечто такое, как подтрымать наших гульцов. Ничего такого образливого не придумывают нават там, ну, для гульцов команды суперников. Вот. Про персонаж, ну что так, персонаж цікавы, трохи адкрыю сакрэт, у хуткім часе ён будзе яшчэ мадэрнізаваны. Не то, што мадэрнізаваны, мы распрацоўваем дадаткова фірменную графіку, і так, як гэта, як ты добра сказаў, ўжо стаў улюбёны персонаж не толькі дзяцей, а ўжо і дарослых, і вельмі добра пазнаваемы. Ну, вось мы робім дадаткова фірменную графіку, такую, таксама будзе афіцыйнай. Ну, калі так прывесці прыклад, як ты памятаеш, быў Волат на чэмпіянаце свету па хакею. Вось нешта будзе такое рысаванае з нашым маскотам, з нашым смокам. Ну, гэта цудоўна, таму што я памятаю, што гэты Волат усім спадабаўся, што прыязджалі нават канадцы, каб навучыць нашых беларусаў вось гэтай усе анімацыі, было вельмі цудоўна. Не, ну это будзе не то, што не это зараз можа мы таксама прыйдзем да таго, каб зрабіць яго аніміраваным, але зараз это будзе, ну, малюнак, які мы будзем... Ну, пачнецца ўсё з малюнка, а потым... Так. Магчыма, гэта ўсё. Трэба смоку яшчэ сябровачку там прыдумаць нейкую такую. Ну, размаўляем пра гэта. Пра гэта таксама ёсць, да, каб яму шумна не было. Саша, глядзі, у 90-е гады, ну, па сабе ведаю, да, што адбываўся неверагодны ўздым цікаўнасці да баскетбола. Нават у Віцебску паўсюль, дзе былі хоць невялічкія нейкія пляцоўкі, і я, і там і мае аднакласнікі, і знаёмыя гулялі ў баскетбол, пакуль яшчэ было мяч відаць, да, пакуль хоць крыху сонца было. Але ж зараз гэтага не бачна зусім. Як ты можаш ацаніць увогуле становішча на сённяшні дзень? Ну, становішча,
палепшаецца. Бо быў такі перыяд часу, калі было такое адчуванне, што анікому баскетбол у нас в краіне не патрэбны. Тое, як федэрацыя працавала, напрыклад, з нацыянальнай зборнай, дзе калі я яшчэ гуляў, тое, колькі ўвагі было да дзіцячага баскетболу, да трэнераў. І, ну, на жаль, быў такі перыяд, напрыканцы 90-х, пачатак 2000-х, ну, якія вынікі гэтага перыяда і мы разграбаем зараз. Бо зараз такое становішча, што, на жаль, зыходзяць ужо гульцы старэйшых пакаленняў. Пасля мяне ўжо там, можа, одно ці два пакалення зайшло. Зараз засталося тыя гульцы, якія, ну, яшчэ, маю надзею, 2-3 сезоны яшчэ пагуляюць, і тоже, ну, маю надзею, што не з-за таго, што якая траўма ці хвароба, а, ну, просто людзі ўжо будуць шукаць нешта іншае, што рабіць. Вось. І вельмі цяжка зараз знайсці паўнацэнную замену. Так, ёсць таленавітыя, добрыя, маладыя гульцы, але ім таксама яшчэ патрэбен час, каб вырасці і каб навучыцца гуляць добра на тым узроўні, на якім на тым узроўні, на якім патрэбна для, напрыклад, нашай клубу. Для лігі ВТБ, хаця б так? Ну, так, ці, напрыклад, для нацыянальнай зборнай каманды. Магчыма зараз на сённяшні дзень абысціся увогуле без легіянераў? Ці ўсё ж такі гэта, ну, нейкая такая агульнаміравая, да, агульнасусветная тэндэнцыя, што паўсюль ва ўсіх відах спорту ўсё ж такі легіянеры займаюць, скажем, такія ролі вядучыя, як звычайна, просто так не набываюць нейкіх гульцоў, да, звычайна гэта нейкая такая зорка, хаця б, ну, невялічкага маштабу, але зорачка. Ну, ведаеш, тут калі у клуба ёсць дастаткова фінансаў, каб набываць зорачак, это вельмі добра. Бо калі ён зорачка, ён добра каштуе, добра гуляе, добра і для гульні, добра і для маркетингу. Бо будуць прыходзіць не толькі пабачыць на добры спартовы результат, а таксама паглядзець на гэта селебрыці, на вядомага чалавека, вядомага гульца. Ну, мы зараз не з'яўляемся такім клубам, калі мы можам сабе дазволіць купляць зорачак. Так што стараемся купляць увогуле, па-першае, добрых гульцоў, як наймага лепшых за той бюджэт, які маем. Ну і без легіянераў вельмі цяжка. Нават у той самай Літве, дзе, можна сказаць, кожны другі, а можа і больш гуляе ў баскетбол, нават там яны запрашаюць легіянераў. Можна сказаць, што гэта нацыянальны від спорту. Нават у тыя клубы запрашаюцца легіянеры, бо гэта такі баланс. Бо, напрыклад, у нас ёсць вельмі добрыя хлопцы, гульцы, баскетбалісты, якія зараз гуляюць за мяжой, там, у Расіі ці яшчэ недзе, і яны гуляюць на такім добрым узроўні, што іх кантракты, ну, яны не по нашай кішэні. І таму нам трэба, каб, напрыклад, закрыць нейкія пазіцыі ў камандзе добрымі гульцамі, на якую мы не маем беларуса, альбо не маем грошай на беларуса на гэту пазіцыю, ну, трэба знайсці нейкі кампраміс і запрасіць легіянера. А вось дазвольце такое пытанне, якое нам прыслалі ў сацыяльных сетках. Ці надаюць беларускія каналы дастаткова ўвагі баскетболу? У чым праблема? Кошт трансляцыі, цікавасць публікі не суадносяцца? Ці ў гэтым справа? Ну, па-першае, так як у нас з'явіўся спартовы канал «Беларусь-5», вельмі прасцей стала дамаўляцца пра тэлевізійныя трансляцыі нашых баскетбольных матчаў. Але на жаль, баскетбол зараз не з'яўляецца нацыянальным відам спорту ў нашай краіне. Хацелася б, конечно, каб гэта было як-то нацыянальнай хваробай, напрыклад, як у Літве. Вось, тады б было многа прасцей і не толькі мне працаваць, але і клубам працаваць. Бо тут можна гаварыць пра тое, наколькі лепей працавалася бы клубам не толькі ў Мінску, але і ў рэгіёнах, напрыклад, у тым самым Віцебску, калі маем такую цікавасць да спорту. Вось. І
трансляций, ну что сказать. Ну, зараз уже магчыма. Гэта Ну, не і то, што мы больш, пры канцы чым. 90-х знікла NBA з нашых блакітных экранаў, Ну, так, так. монітору, а зараз можна ўсё Ну, і паглядзець. дазвольце апошняе пытанне вось сацыяльных сетак, я яго паменшу. Сёння ў інтэрнэце шмат каментатараў, не тых, хто каментуе матчы па тэлевізары, але вось тых, хто глядзіць трансляцыі гульняў і потым нешта піша, нейкія каментары. Як вы ставіцеся да інтэрнэт-каментатараў? Ну як, Яны маюць права на існаванне. усе так маюць права на існаванне. У ўсіх ёсць свае меркаванні. Вось, але ведаеце, для того, каб прымаць на ўвагу нейкі каментар, трэба разумець, ад каго ён заходзіць. То есть яны павінны мець нейкую аснову. Аб'ектыўнасць, так? Ну так, бо калі гэта каментар, напрыклад, невядома ад каго, з невядома якім бэкграундам, ну то для чаго можна, канешне, прачытаць і зразумець, што хоча гэты заўзятар. Але іншая справа, калі гэты каментар будзе ад чалавека, які, напрыклад, вядома, колькі там гадоў працуе ў сферы баскетболу ці спорта, разумее, пра што ён гаворыць, ну тады ўжо трэба сядзець канспектыраваць, каб пазней паправіць. На жаль, часу у нас не хапае. Пра ўсё паразмаўляць, я ведаю, што Івана шмат пытанняў, у мяне яшчэ шмат пытанняў. Але ну, гэта неабходна, таму ўсяго добрага, канешне ж, перамог клубу абавязкова, каб мы маглі ганарыцца. Мы і так ганарымся, што у нас ёсць такі цудоўны, цікавы клуб. Таму толькі перамог, новых заўзятараў, каб былі поўныя заўжды трыбуны, і здароўя вам і ўсёй камандзе. І развітваемся таксама з нашымі гледачамі, але ж перад гэтым трэба паглядзець яшчэ патрэб у тэлек. Ну а пасля гэтай рубрыкі мы павернемся ў студыю, дзе вас чакае невялікі музычны номер, ну і пабачымся на тэлеканале Віцебск. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». У меня зазвонил телефон. Кто говорит? Слон? Нет, не слон. Это наш директор говорит: давай быстро, снимай рубрику, пойди в телек. Ты где? Почему еще не на работе? Шучу, не звонит мне так директор. Нет у меня его номера, а у него моего. У нас все на доверительных отношениях, и я с удовольствием прихожу на работу. Меня зовут Саша Коренман. Это рубрика «Игра «Попади в телек». Поехали! И первый вопрос, наверняка, который созрел у всех телезрителей. Сколько ты ростом? 1,92 м. Всего-то это я такой малой. На самом деле это 1,92 м. Как тебя зовут? Егор. Егор покрасил немножко концы. Почему ты покрасил концы, Егор? Потому что образ. Вот образ кого? Образ крашеного Егора. Нет, на самом деле, ну, модно, я понимаю, красивая модная стрижка сейчас очень важна, потому что весна, девушки, они обращают внимание, нужно выделяться, нужно влюбляться, нужно находить какие-то пути. У тебя есть девушка? Есть. То есть зря красился. Или она появилась после того, как это произошло? Кстати, да. Вот! Мужики, если вы... Мужики, настоящие мужики, обращаюсь сейчас к вам. Если вы еще не знаете, как покорить сердце прекрасной дамы, покрасьтесь. Все очень просто. Только не переходите на глаза. Вот здесь можно еще, тут уже все, это уже будет перебор. Красавец от штанги, молоток. А сейчас для вас немножечко своего творчества продемонстрирует Егор. Я исполню вам песню про телек родной. Попади, приходи, ты в него, дорогой. Я исполню вам песню про работу свою. И про то, и про то, и про то, как ее я люблю. Ну что ж, друзья, передо мной стоит человек с рюкзаком, с ранцем. Это такой школьник-переросток, да? Как вас зовут? Павел. Павел. Вы где учитесь? В ГМК.
ВГМК. Это какой-то придуманный вами медицинский колледж. Но медицинский колледж — это вот как медицинский университет, но чуть-чуть поменьше, да, там дают знания? Ну да. То есть ты вот как бы будешь лечить людей, но не до конца. Такой недоврач. Недоврач. Не, на самом деле медицинский колледж, там учат на кого? Фельдшер, акушер, лаборанты, медсестры. Ну, если что, укол поставить можешь. Ну да. Поддых, да? Ясно. Паш, слушай, сегодня вот ты можешь попасть в телек, возможно, тебя сразу переведут в медуниверситет. Возможно. Вероятность знаешь какая? 0%. Но есть. Для того, чтобы попасть в телек, нужно в одну из наших мишеней попасть в прямом смысле. Твоя задача вот отсюда, вот сюда. Просто попасть. Это невероятно. Давай, 5, ты попал. Я хочу просто передать всем своим знакомым привет. И это невероятно, я попал в телек. Всем советую. Ну что, как вам? Как вам? Понравилось? Нет? Ну, простите, на сегодня все. Вне зависимости от того, понравилось вам или нет. Пока. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Тужливо плаче лес, листоти карусель, дороги і стяжинки замятає, апошній журавель у краї беларускі памірае. С перабитым крылом не достать до облог. Мае звычай страляць чалавечае зло. І сяброў не чутно за барамі яны. Но мне паміраць, дзе галосяць званы. Колючая зима у подыху вятроў, і журавы варожа закружылі. У сэрцы жураўля заледзянела кроў, і узмахнулись у вяртанне крылы. С перабітым крылом не достать до облог. Мае звычай страляць чалавечае зло. І сяброў не чутно за барамі яны. Но мне паміраць, дзе крычаць груганы. Перабитым крылом не достать до облог. Мае звычай страляць чалавечае зло. І сяброў не чутно за барамі яны. Но мне паміраць, дзе галосяць званы. Плача лес, листоты карусель, дороги і стяжинки замятае. Апошні журавель у краі беларускі
замирает.